Ну што ж, сябры, пагналі шукаць лялек Monster High. І пачнём мы з TJ Maxx. Першае, што я бачу, гэта жудасты беспарадак, але ў дзіцячым аддзеле гэта норма. І вось першае, што я знайшла, гэта лялька Rainbow. Далей я знайшла вось такі скарб, топ-5 прычын, чаму гэта лялька дагэтуль у краме. Вашы версіі чакаю ў каментарыях. Пасля некалькіх хвілін пошукаў я выхожу з крамы з нічым, бо Monster High тут няма. Але я ж не лыкам шытая, таму адпраўляюся ў іншую краму і спрабую знайсці Monster High ужо там. Сярод Барбі і іншых лялек я ўсё ж спрабую знайсці ту самую нішавую Monster High. Але, на жаль, бачу толькі Rainbow High, Барбі, Кенаў, зусім не тое, што мне трэба. Але я не з тых, хто хутка здаецца, таму еду ў наступную краму і вось пасля доўгіх пошукаў сярод Барбі і іншых лялек мне нарэшце трапляецца Monster High Abby. Аднак асаблівага захаплення яна ў мне не выклікала, таму так і засталася ў краме. Дарэчы, яна каштавала $15. Гэта вельмі нізкі прайс для Monster High. Далей я паехала ў Таргет, каб пашукаць лялек са зніжкамі. Як бачыце, праходзячы міма Барбі, я звярнула ўвагу на вось гэтую Барбі, супрацоўніцу Таргет. Вельмі мілая лялька. Далей мяне чакаў стэнд з Monster High. Як бачыце, выбар тут быў не надта вялікі. І больш за ўсё мяне засмуціла тое, што ні на адну з гэтых лялек не было зніжкі. А гэта асабліва крыўдна, бо на сайце Таргета яны ёсць. Так што выгадных знаходак у гэты раз не атрымалася. Так што, яшчэ крыху пагуляўшы па Таргет, я знайшла плейсет з днём нараджэння Кладзін. І, ў прынцыпе, на гэтым маё паляванне падышло да канца. Што ж мы маем у выніку? Адну ляльку Эбі, прыкладна за $15, і на гэтым усё. Дзякуй, што былі са мной, а я працягваю свае пошукі Дженніфайр і спадзяюся, што наступная вылазка будзе больш удалай. Пока-пока!